Євангелле паводле Яна. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. Тады пабегла і прыйшла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы, і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. Другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў услед за ім Сымон Пётр. Увайшоў у магілу і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады увайшоў і другі вучань, што прыбег першы да магілы. Убачыў і паверыў, бо яны яшчэ не ведалі пісання, што трэба было яму ўваскрэснуць з мёртвых.